Добрый вечер, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Тёма, а ты не ведаешь, где наш Топа? Уже давно час ему прийти. Не ведаю. Так, я запытаю у Яны. А вось ён. А ось і я тут. Усім салют. Салют, Топа, я уже хотел Яне телефоновать. Да што? Да мы хвалявацца пачалі. Дзе ты падзеўся? Ага, да не трэба хвалявацца. Са мной усё ў парадку. Ой, Топа, а ты адкуль з заплечнікам? Не адкуль, а куды? І куды? У альпінісцкі паход. Ого, адразу у альпіністкі? А чаму ты гэта надумал? А просто я фільм паглядзеў пра альпіністаў. Ну і смелыя яны, нічога не баяцца. Самыя высокія горы ім скараюцца. І я так хочу. Ну ўсё, я пабег. Стой, а ты далёка сабраўся? Так, у якія хоць горы собрался? Ну, якія? Якія патрапяцца? Вось як убачу гару, адразу наверху злезу і заспяваю адтуль. І туды гара, і сюды гара. Зразумела. А ты ведаеш, якая самая высокая мясціна у Беларусі? Не, а якая? Гара Дзяржынская. Яна якраз знаходзіцца недалёка ад Мінска. О, тое, што трэба. У якім я накірунку? Куды ісці? Туды. Зразумела. Буду яе пакараць. А якая там вышыня? О, 345 метров. Ого! Ой, ніякая не ого. Эверест, між іншым, самая высокая гора свету, но много больше, амаль 9000. Колькі? 9000 метраў? І гэта 9 кіламетраў. У гару? Вось дыкну. І па роўным 9 кіламетраў прайсці стомішся. А ўверх караскацца, ой-ой-ой. Яшчэ які, ой. Тады наша гара Дзяржынская для пачынаючых альпіністаў якраз тое, што трэба. Я пабег. Чакай. Ну чаго яшчэ? Дык ноч жа хутка. Ты пакуль да яе дабярэшся, зусім цёмна зробіцца. Як жа падымацца будзеш на гару, калі нічога не відаць? Ага, спатыкнешся і ўніз пакочышся кулём. Сапраўды, нешта я пра гэта не падумаў. Ну добра, тады адкладу паход на заўтра. А вось гэта правільна. А пакуль можна падрыхтавацца і нават патрэніравацца. О, давайте! Што рабіць? Спачатку адкажы, ты што ж, вышыні зусім не баішся? Я? Ні кропелькі. Во прыдумалі. Праўда? А давай гэта праверым. Калі ласка. А як? О, узлезь, ну, напрыклад, хаця б вось на нашу шырму. Ой, не трэба. Ха! У момант. Глядзіце і вучыцеся. От жа малыя, пра тэхніку бяспекі зусім не думаюць. То пачакай, буду страхаваць. І туды гара, і сюды гара, а паміж крутымі гара. Ого! І паміж тымі крутымі гарамі усхадзіла зара. Топа, што такое? Нічога, вы раптам такія маленькія зрабіліся з вышыні. А страх адчуваеш? Не кроплі. А чаму шырма так дрыжыць? Ой, бо я звалюся! Ой, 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 Фу, паспеў. ой, Топа, ты як? ой, ой, ой. Я ж цябе падхапіў, ты нават не ўпаў. І ўсё роўна, ой, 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 ой. У цябе нешта баліць? Ага. Што? Всё, это вы виноваты. Лезь на ширму, ой-ой-ой. А чаму ты моцна не трымаўся? Булапы раптам такія млявыя зрабіліся. Ой, Мусіць, і галава закружылася? ага, усё кругом так і поплыло. Вось табе і не баюся. Гэта з непрывычкі. На сапраўднай вышыні увогуле зусім усё можа закруціцца. А ты хацеў адразу ў альпініст. Жах! Болей не хочу! Не полезу я ни на якую гору! Ой, Водае. А як же, хачу, як смелыя альпіністы, усе горы ім скараюцца. сказаў, не падумаўшы. Я ж не ведаў, што гэта насамрэч страшна. Просто ты напалохаўся.
Уся справа ў трэніроўцы. Прызвычаецца да вышыні таксама можна. А як? На скаладроме. Гэта спецыяльная пляцоўка для альпіністаў. Во-во, і ведаеш, колькі яны там займаюцца, перш чым на вяршыню лезці? Колькі? Не 1 месяц. Ого! А ты хацеў раз-два і гатова. Ну так, хацеў, ну пакуль не перахацеў. Ну, калі ты зноў захочаш, мы можам разам з табой на скаладром пайсці. Згода, калі заўтра асмялею і збяруся, тады пойдзем. Добра, мы цябе аднаго не кінем. Сябры ўсё разам робяць. Здорава, дзякую. Ну, як ты цяпер сябе адчуваеш, Топачка, палепшала? Крыху? Ну, тады адпачывай, пакуль. А мы табе мульцік пакажам. Хочаш? Хачу. Ну, тады глядзім разам. А цяпер хуценька чысціць зубкі і рыхтавацца да адпачынку. Добра. Нестара, пачытаеш нам перад сном што-небудзь? Про альпіністаў. Дамовіліся. А цяпер развітваемся з гледачамі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добрай усім ночы і цікавых прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.